Вы ведаеце, мне проста ўжо абрыдлі еўразвязаўскія рэзалюцыі, іхняе націсканне час ад часу на гэтую кнопачку на прынтары, каб яшчэ адна паперка адтуль вылезла, і там было напісана, вось, што мы заклікаем, мы асуджаем, мы патрабуем. Ну, зрабіце хоць што-небудзь. Каму цікавыя гэтыя паперкі? Што, Лукашенко іх баіцца? Можа, яны на яго дзейнічаюць нейкім чынам? Вядома ж, не. Вось на адзін дзень спыніце вы сапраўды пакупку беларускіх нафтапрадуктаў і ўсё. Тым больш, што, наколькі я ведаю, беларускія нафтапрадукты гэта, якія купляюць краіны ў развязу, гэта 1,5% ад патрэбы ягонай. Ну што гэта? Гэта проста кроплі нейкія бензінавыя. Бензінавая пляма, лужа. І ўсё. Але не, разумееце, ім трэба, каб вось калі будуць трупы, вось калі будуць ужо забойствы, вось тады мы пра гэта падумаем. Выбачайце, яны ўжо ёсць. Я маю на ўвазе. Калі нават не браць Захаранку, калі не браць Ганчара, а вось толькі апошнія падзеі, дык выбачайце, а бацька Бяляцкага, выбачайце, а маці Дашкевіча. Гэта ўжо тыя ахвяры, якія, напэўна ж, яшчэ маглі жыць і жыць, калі б не сітуацыя з іх сынамі. Колькі яшчэ патрэбна, я не ведаю.